У Ватыкане ад двухбаковага запалення лёгкіх памёр папа рымскі Францішак. Ён быў уразлівы да рэспіраторных захворванняў з маладосці, калі ў выніку плеўрыту яму выдалілі частку лёгкага. Першы ў гісторыі папа рымскі, які нарадзіўся за акіянам, былы выкідала ў начным клубе, аматар аргентынскага футболу і аргентынскага танга. Першы пантыфік з ордэну езуітаў, які ўзяў троннае імя ў гонар заснавальніка іншага ордэну, святога Францішка Асісскага, і за час свайго пантыфікату уводзіў у жыццё ягоныя ідэалы аскетызму. Папа Францішак шмат зрабіў, каб палепшыць вобраз касцёла ў свеце, хаця ягоныя ўчынкі часам здаваліся занадта эмацыйнымі. Ён абдымаў мужчыну з цяжкаю генетычнай хваробаю, абмываў ногі няпоўнагадовыя мусульманцы ў турме і ўцекачам у лагеры. Ён цалаваў чаравікі лідараў паўднёвага Судану, заклікаючы іх захоўваць мір. Падчас ягонага выступу ў Ватыкане на сцэну выбег хлопчык. Даведаўшыся, што той не можа гаварыць, папа рымскі папрасіў не адводзіць яго. Гэтае дзіця не можа гаварыць, яно нямое. Але яно можа мець стасункі, яно ведае, як выказаць сябе, і ў ім ёсць нешта, што кажа мне, яно вольнае, вольнае і непакорнае. Пантыфік, хоць і падкрэсліваў адрозненні паміж мужчынамі і жанчынамі, паслядоўна выступаў за гендерную роўнасць. Казаў, што касцёл павінен папрасіць прабачэння ў ЛГБТ-супольнасці за тое, як ставіўся да яе прадстаўнікоў цягам стагоддзяў. У 2023 годзе ён шмат каго здзівіў, дазволіўшы святарам дабраслаўляць аднаполыя пары, хоць гэта і не прыраўноўвалася да вянчання. Калі чалавек гей, і ён шукае Бога ды мае добрыя намеры, то хто я такі, каб судзіць яго? Папа рымскі Францішак любіў без папярэджання пакідаць Ватыкан, каб прагуляцца па горадзе і, напрыклад, зазірнуць у оптыку, адрамантаваць акуляры. 25 лютага 2022 на наступны дзень пасля расійскага ўварвання ва ўкраіну ён таксама без папярэдняй дамоўленасці пайшоў у расійскую амбасаду. У траўні таго ж года хацеў прыехаць у Маскву, каб асабіста ўгаварыць Уладзіміра Пуціна спыніць вайну. А ў снежні 2022 пантыфік разрыдаўся падчас малітвы за мір ва ўкраіне. Найчысцейшая пана Марыя, я хацеў бы узнесці табе ўдзячнасць украінскага народу. Ірына Дарафейчук, Александр Папко, Сева Мільман, Белсат.